Чешская телевизия представляет сериал «Пацуки». Прусак дядя. У далекой Моравии, посярод Валаского королевства, на невеликом сметнику каля Визовец, жили два пацуки. Годан и Губерт. Это я. А с нами гипсовый карузлик Людвиг и Эдик. Подоследный пацук с Праги. Жили мы у ваутульных шуфлядах старой швейной машинки с видом на пылесос. Раніца была звычайная. Принамсі, так здавалася на початку. Як выспаўся Годан? Я добра, Губерт. Але Людвічку нешта не смакуе. Мне здаецца, што ён схуднеў. А мне смакуе вельмі. Дзякуй, што спыталі. Смакотце, смакотце, смаката. Будзеш гарбату, Эдзічак? З сырам. Вядома, раскоша. Як жа гарбата смачна пахне, і музыка. Ага, музыка. Хто гэта грае? Ну, гучыць як скрыпка. Скрыпка на сметніку? Усё ясна, хлапцы. Я ўжо бачу. Хутчэй, пакажыце мне! А гэта што за цырк? Ніякі не цырк. Гэта прусакі, вандроўныя музыкі. Праблема, шкоднікі, паразіты, трэба іх вынішчыць. Эдзічак, што ты вырабляеш, ты што? Прусакі нашы сябры. Відаць, яны прыехалі ў госці. У госці? Да нас шкоднікі? Ніколі! Эдік, ты таксама ў нас у гасцях. А сметнік належыць усім. Вы маеце рацыю. Неблагая ў іх музыка. Хадзем туды. Вось і мы. Шкоднікі. Паразіты. Прусакі твае сябры, братка. Гэта Вінцек, Сара, Цырыл, Гуга, Штэфан, Верця, Францык, лічынкі. А гэта Кармен, мая жонка. Вельмі прыемна. Ну, а я дзёдзя. А ты хто, братка? Я Эдік. Гэта Губерт і Годан. А гэта наш Людвік. Вітаем вас на сметніку. Дайце паглядзець. Ведаеце, мы шукаем жытла. Тут наўрад, гэты сметнік вельмі малы. Шкада. Куды ж нам цяпер? Што ж рабіць, Сонійка? Дзеці Кармен, паехалі. Пачакай, месца хопіць на ўсіх. Лічынкі плачуць, Эдік. Что-нибудь для вас знойдется. Дякую, братки, а ты верни мне скрипку. Шукайте, я застануся тут. Погляди за личинками. И за Людвичком. Поехали. Ну, ведаете. Мы на месте, заходьте. Кватэрка чистая, як снег. Дякуй. Дякуй. Ну что? Як вам там? Прус с морозом не сябруе, той не сябар прусакам. Бо прусак тепло шануе, признаюся шчыра вам. Признаецца шчыра нам. Ну и лямант, гэта нязносна. Можа, вам горача?
Ну, вядома, с детьми я умею. Пансіянат у сливок телебачення у ва усіх нумарах. Выбирайте, калі ласка. Дякуй, братки. Ну что, хлопцы, где подобается вам тут? Слава Прусака не бавить, слава ворог Прусаку. Свой життєвий час ён бавить у приватным закутку, у приватным закутку. Что за шум? Хутенька, спать. Вось яна. Концертная зала. Ну что, пасуе? Можа и так. Русаки грымяць у бубны, тра-та-та и бом-бом-бом. Яны любяць грукат шумны, калі скача целый дом. Калі скача целый дом. Так не пойдзе. Такого ляманту на сметніку быць не можа. Дык што вы знайшлі? Нічога. А дзе лічынкі? Не ведаю. Можа, куды пайшлі? Вінцик, Сара, Цырыля, Гуга, Штефане. Лічынкі, дзеткі. Дзе вы? Верця, Франца, гэй! Ну, Эдзічак, сорамна. Прабачце, я не хацеў. Я думаў, ведаеце, я яшчэ... Дзёдзя, глянь! Нарэшце дом! Любяць прусакі, матрасы, дзе магчыма, паскакаць! Можна ў волю, насмяяцца! Прус не любіць, сумаваць! Прус не любіць, прус не любіць, прус не любіць, надта сумаваць! Прус не любіць, сумаваць! Сумаваць! Гэтак мы займелі новых сяброў. Урэшце ўсё адно, пацуківы ці прусакі. Важна, што нам разам добра. Дабраноч. Пацукі зусім не хамякі, у нас і выгляд не абыякі. Апроч хвастоў, вусоў і кіпцяў ёсць, а шчаціненая поўсць. Прыкрыем вочы параю вушэй, адно сляпы нас прыме за мышэй. Мы пацукі, каб гэта даказаць, можам зубы паказаць.